FM. Вітаю, гэта прамы эфір Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Міхай Селін. Адразу бы хацеў бы нагадаць, што нас можна не толькі слухаць, але і глядзець у такіх сацыяльных сетках, як УКонтакце, Фейсбук, Аднакласнікі і на сервісе ў Ютубе. Там у каментарах пад гэтым відэа можете задаваць пытанні нашаму госцю, я іх абавязкова агучу. А гость нашего сённяшняга эфіру — это Арсеній Дзядок. Вітаю тебя. Добрый день. У Беларусі вовсю ідзе цэнтралізаванае тэставанне. Дзесяткі тысяч маладых беларусаў здаюць тэсты для далейшага паступлення ў вышэйшыя навучальныя установы. Сярод іх акурат і наш госць Арсеній Дзядок. Ось ад большасці іншых абітурыентаў яго адрознівае тое, што школьны атэстат ты атрымаў раней. То есть ты здаў выпускныя іспыты пасля 9 класа. Ось сёння хацелось бы даведацца, як гэта ўвогуле можна зрабіць і навошта ты гэта зрабіў. Ну, па-першае, распавядзі, як увогуле з'явілася табе ідэя скончыць школу раней. То бок нават зараз мы так з тобой размаўлялі перад эфірам, ты вырашыў здаць на 1,5 гады раней, чым звычайна гэта скончаць. Ну, в прынцыпе, ўсё было вось так, што пасля 9 класу я спрабаваў паступіць у ліцэй БДУ. Вось, але мне не хапіла літаральна 2 балаў. Вось. І ў выніку я паступіў у іншую навучальную установу. Вось. Ну, паўгады правучыўся там. Вось. Зразумеў, што гэта крыху не маё, і прыкладна ў снежні вырашыў ўжо адлічыцца. Вось. Ну, і калі адлічыўся ў снежні, пайшло пытанне, а што будзе далей? У прынцыпе, мне хацелася надалей ўжо атрымаць і вышэйшую адукацыю. Вось, але зразумела, што без школьнай адукацыі гэта было немагчыма. Вось. Ну, і я стал, у прынцыпе, разглядаць ўсе магчымыя варыянты. Вось. Ну, і, у прынцыпе, адна знайомая мне параіла, што можна паспрабаваць ўсё экстэрнам здаць. Вось. Я ў інтэрнэце праглядзеў гэта ўсё пытанне. Вось, і не знайшоў ніякіх, у прынцыпе, абмежаванняў па атрыманні атэстата, па іспытах. Вось. Ну, у прынцыпе, праглядзеў гэта ўсё тэрміны па падачы дакументаў. Ну, і у выніку прыйшоў у управленне раённай адукацыі і падаў дакументы на экстэрнат. Ага. Як там ў гэтай установе адрэагавалі на гэта? Ну, ўсё ж такі ў выніку прынялі дакументы, але ж на пачатку не хацелі браць і прасілі, ну, ў прынцыпе, яны не маглі іх, у прынцыпе, не ўзяць, але ж справа была ў тым, што ім трэба былі хаця б якія-небудзь дакументы з былога месца адукацыі. Ну, то бок, гэта выпіска з якім-небудзь адзнакамі. Вось. Гэта нейкі ці табель, ці нешта яшчэ. Вось. А ў мне атрымалася, што я яшчэ і не паспеў нічога там па сутнасці здаць, вось, і не паспеў атрымаць некага дакументу. Вось. Ну, і ў выніку яна там прасіла нават, каб я паслаўся на нейкі дакумент, дзе дазваляецца вось так вот проста прыйсці і ўсё экстэрнам здаць, бо калі б ўсё было так проста, па сутнасці ўсе б прыходзілі і ўсё экстэрнам бы скончылі. Але так атрымалася, што такой забароны насамрэч няма і спасылацца няма на што. Ну, дык да. І справа ў тым, што па законе, у прынцыпе, атрымаць атэстат за сярэднюю школу можа любой чалавек, у каго ёсць базавая адукацыя, ну, то бок гэта пасля 9 класа пасведчанне аб адукацыі. І ніякіх, у прынцыпе, абмежаванняў няма. Хоць там 15 год, хоць 16, хоць усе там 40. Вось. Таму... Ага. Ты, я не ведаю, калі там чытаў, калі знаёміўся, калі шукаў спробу здаць так, ты, можа, сутыкаўся з людзьмі, у якіх там, не ведаю, можа, на форумах, якіх атрымалася, ну, у якіх была падобная гісторыя, якіх атрымалася гэта зрабіць? На
форумах, у прынцыпе, я нават і не памятаю, каб было такое. Ну, але ж пасля вось падчас вось экстэрнату, у прынцыпе, я пазнаёміўся з людзьмі, вось, у прынцыпе, якія, пражыўшы ўжо пэўны час там, вось, пражылі ўжо, ну, не шмат, можна сказаць, але ўжо так дастаткова. Вось, і вырашылі, ўрэшце рэшт, захацелася атрымаць вышэйшую адукацыю, вось, а ў іх базавая толькі. Вось, і яны прыйшлі і вырашылі здаць ўсё экстэрнам, бо вось. Окей, ну калі з чыноўнікамі зразумела, што іх такая спачатку не хацелі, як увогуле твае бацькі да гэтага ставіліся да такого рашэння? Ну, бацькі, у прынцыпе, у першы час яны былі вельмі радыя, што, ну, калі, у прынцыпе, ўсё ж такі ўсё атрымаецца, вось, але ж, ну, у прынцыпе, я ніколі не быў выдатнікам. Я хоць і шмат што ведаю, але ў мяне ёсць, ну, звычайная такая чалавечая рыса, вось, ну, у прынцыпе, як лень. Вось, і лень гэта мне часам перашкаджала вучыцца от нармальна, вось, і стварала пэўныя праблемы з навучаннем. Вось. Ну, але ж пасля от паловы іспытаў, вось, в прынцыпе, якую я здаў адносна, ну, в прынцыпе, адносна добра, бацькі зразумелі, што ўсё, як бы, ўсё будзе нармальна, і я дайду до канца, і ўсё будзе добра. Вось. Ось, як разумею, ты не так даўно здаў гэтыя іспыты? Літаральна апошні іспыт у мяне был 12 чэрвеня, гэта была сусветная гісторыя, а ўжо 13 чэрвеня ўжо атрымаў атэстат. Ось так. Які ўвогуле атэстат атрымаўся? Ну, я б не сказаў, што гэта вельмі добры атэстат, але, на маё меркаванне, гэта і не кепска, бо мне прыйшлося здаць 15 іспытаў за літаральна месяц, а ў мяне іспыты, в прынцыпе, былі кожныя там 2 дні, ось, а гэта па 20 білетаў. У прынцыпе, а бал атэстату у меня выйшаў 6,7. Ну, гэта адносна, ну, гэта вышэй сярэдняга. Ну, і, в прынцыпе, лічу, што гэта адносна добра, бо шмат прадметаў мне з нуля прыйшлося вучыць, кшталту астраноміі, вось, а мне прыйшлося проста гэта ўсё з нуля адчыняць. Ну, ўсё тое, што не было ў 9 класе? У 10 і, адпаведна, у 11. Ну, ўсё тое, што там было, і не было да гэтага. Так. І як ты ўвогуле рыхтаваўся? То бок ты сам там самастойна хадзіў там бібліятэку, браў там падручнікі, ты, можа, па нейкіх іспытах... Ну, не трэба ўжо такую бібліятэку, ленінскую яшчэ, небось, там. Я проста чалавек, які яшчэ застаў адсутнасць такого хуткага інтэрнэту і патрэбу хадзіць у бібліятэцы. Ну, справа ў тым, што па ўсіх, ну, амаль што па ўсіх іспытах, акрамя, ну, в прынцыпе, акрамя рускай, беларускай мовы, дзе, в прынцыпе, пераказы і тэксты для пераказаў, па ўсіх, в прынцыпе, астатніх білетах, ну, кшталт там, пачынаючы ад беларускай літаратуры і сканчваючы той жа астраноміі, па ўсіх прадметах былі спецыяльныя білеты экзаменацыйныя, і па гэтых білетах мы, в прынцыпе, і здавалі. У сярэднім у білеце там было па 3 пытанні. Калі казаць там пра прадметы кшталту фізікі, хіміі ці астраноміі, першае пытанне – гэта тэорыя, другое пытанне – гэта задача, і трэцяе пытанне – гэта практыка.
Окей. А туды вярнуся да пытання з чыноўнікамі. Все ж таки у цябе атрымалася гэта зрабіць. А які гэта было аддзел адукацыі? Дзе гэта менавіта? Нейкая раённая? Ну так, это районный отдел адукации, это советский район у нас был. Советскі раён. Ну, это на всялякі выпадак мы агучым тым, хто можа захоча паўтарыць твой шлях. Ну, а справа ў тым, што ў кожным раёне можна вось прыйсці ва ўпраўленне адукацыі, вось, і гэта, ў прынцыпе, па месцы прапіскі. Вось, ну, і, адпаведна, ў кожным раёне ёсць свая школа, дзе ты павінен, ну, дзе ты можаш здаць экстэрнат. Угу. Вось. Окей. Ну, гэта зразумела. Просто ўжо я кажу про тое, што аддзел савецкага раёна ўжо дакладна ведае тваю гісторыю. Ну, можа быць, не пакрыўдзіцца, я спадзяюся. Але будзем спадзявацца, што супрацоўнікі іншых аддзелаў таксама даведаюцца пра гэта і не будуць у людзей праблемы. Добра, пытанне наступнае. Вось зараз у цябе такое, як я разумею, насычанае навучальнае лета пачалося, бо вось толькі-толькі ты атрымаў вось гэты атэстат, прыйшоў гэтыя іспыты, і зараз вось ідзе цэнтралізаванае тэставанне, якім ты таксама прымаеш удзел, калі так можна сказаць. Ну, так. Як гэта адбываецца? Ці складана? Ну, як сказаць, у прынцыпе, з-за экстэрнату у мяне, на вялікі жаль, не было магчымасці ўзмоцна рыхтавацца да ЦТ. Вось, я, на вялікі жаль, прапусціў рэпетыцыйныя тэставанні, і для мяне, у прынцыпе, першае ЦТ маё па беларускай мове, для мяне, у прынцыпе, не было нічога складанага, вось, але ўсё ж такі было крыху незвычайна, бо па-першае, гэта запаўненне бланку. Гэта трэба ведаць усе дробязі. Як там пісаць літары, лічбы, вось, бо гэта ўсё ж такі правярае не чалавек, а кампутар. Гэта вот такі тэхнічныя больш пытанні. Добра, у нас тут мала часу застаецца. Давай караценька распавядзем, на каго ты збіраешся паступаць, што гэта будзе, якой бачыш сваю будучыню? Ну, пакуль яшчэ не хачу нічога загадваць, але я думаю, што гэта будзе нешта звязанае ці з гісторыяй, ці з паліталогіяй. Ну, ці, мажліва, яшчэ сацыялогія. Вось. А то бака, якую ты бачыш будучыню, чым ты хацеў бы займацца ўвогуле? Я хацеў бы займацца вывучэннем грамадства і грамадска-палітычных працэсаў. Адкуль такая зацікаўленасць? Ну, у прынцыпе, гэта зацікаўленасць з таго, што... з таго, што, у прынцыпе, я і сам удзельнічаю у пэўных грамадска-палітычных працэсах у Беларусі. Вось, так неяк. Ну, калі караценька, то што гэта было? Ну, калі караценька, гэта... Так, тэзісна. Тэзісна гэта моладзь БНФ, моладзевы незалежніцкі звяз, адзе на сённяшні момант я з'яўляюся выканаўчым старшынём. Вось, так неяк. Добра, у нас сёння ў гасцях быў Арсеній Дзядок, які сёння намі падзяліўся лайфхакамі тым, так, як можна здаць, як можна атрымаць школьны атэстат на 1,5 гады раней, пасля навучання. Заставайцеся на хвалях Еўрарадыё. Дзякуй, што прыйшоў да нас. Дзякуй. І вам дзякуй. Маеш спадарожнікавую талерку? У нас для цябе добрая навіна. Ты можаш слухаць Еўрарадыё 24 гадзіны на суткі. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А. Координаты 4,8 градусаў на ўсход, частота 12380 МГц, гарызантальная полярызацыя, хуткасць плыні 27,5 мегасімвалаў за секунду. Будзь на хвалі незалежнай інфармацыі і альтэрнатыўнай музыкі.